сустракаемся са спадарствам у нашай студыі. Добры вечар. Месца іншае. Нязменна ж тое, што навіны ў аб'ектыве па-беларуску і без цэнзуры. Распачынаем выданне з кароткага анонсу. Не працуеш? Плаці больш. За кожнай лічбай стаіць канкрэтная сям'я, канкрэтны чалавек. Для беспрацоўных ацяпленне будзе даражэйшае ў 5 разоў. Аб'яднаная грамадзянская партыя раз'ядналася з Ганною Канапацкай. Я не думаю, что на данном этапе это рассматривается как какая-то потеря. У партыі прыдумалі, як змусіць сябраў трымацца партыйнай лініі. Чырвоны юбілей Кітайскай Народнай Рэспублікі. Ацяпляльны сезон распачаўся. Тым жа, хто не мае працы, але хоча жыць у цяпле, давядзецца плаціць болей. З заўтрашняга дня унесеным у базу незанятых у эканоміцы гэтак званым дармаедам будуць налічваць 100% платы за газ і ацяпленне. Колькі будуць каштаваць паслугі і колькі тых, каму давядзецца раскашэліцца, высвятляў Вітаў Ціўчык. Не працуеш? Аддавай больш грошай. Заўтра дармаеды, якія маюць у валоданні жытло, маюць плаціць у 5 разоў больш за ацяпленне і газ. Усё дзякуючы славутаму дэкрэту Лукашэнкі нумар 3 аб папярэджанні сацыяльнага ўтрыманства, перанароджаным у дэкрэт пад нумарам 1 аб спрыянні занятасці насельніцтва. Если дармоеды во власти будут платить больше, я очень считаю, это правильная мера. Наверное, правильно. Чому правильно? Почему? Потому что надо работать, налоги платить. У нас жизнь людей не улучшается, а наоборот ухудшается. То как можно повышать? Так это же возвращается проклятый большевизм до нас. Летась міністр працы і сацыяльнай абароны Ірына Касцевіч налічыла ў Беларусі 500 000 дармаедаў. Сёлета ў лютым у міністэрстве свердзілі, што ў базу ўвайшло 425 000 чалавек. Мы затэлефанавалі ў Мінпрацы, каб спраўдзіць, ці змянілася нешта за 7 месяцаў. А скажите, пожалуйста, телеканал Белсат у нас зарегистрирован официально? Але я не звоню з тэрыторыі Беларусі. Прынамсі ў самым Мінпрацы без пераменаў. Колькі грамадзянаў Беларусі будзе вымушана заўтра плаціць 100% за ацяпленне і газ, нам не адказалі. Пачуўшы пра Белсат, прэс-сакратарка проста кінула слухаўку. За кожнай лічбай стаіць канкрэтная сям'я, канкрэтны чалавек. Таму з гэтым трэба разбірацца, і я думаю, што яны ўжо трошкі наеліся гэтых дэкрэтаў выканання. Першая спроба рэалізацыі дэкрэту нумар 3 ў 2017 годзе выклікала масавыя вулічныя пратэсты па ўсёй краіне. Пасля рэпрэсіяў і адначасова абяцанняў саступак з боку ўладаў справа заціхла. Публічнага абурэння не чутно, але дэкрэты ўсё адно парушаюць Канстытуцыю, нагадвае Геннадзь Фядыніш. Абурэнне можа толькі наступіць тады, калі чалавек нешта атрымаў тое, з чым ён не згоден сёння. А жыроўкі з павышанымі тарыфамі гэтак званыя дармаеды атрымаюць толькі ў лістападзе. В других странах обычно людям, которые оказались вне рынка труда, там оказывается определенная помощь, то, конечно, меры, которые в этом декрете изначально даже предполагались, они такие достаточно несправедливые по отношению к людям, которые в тяжелой жизненной ситуации находятся. Зрэшты, да 100% аплаты паслугаў ацяплення і газу ў Беларусі абавяжуць усіх. Калі не на лета, то пазней, нагадвае Марыя Акулова. У сваю чаргу адмысловец у ЖКГ Уладзімір Навасят задаецца пытаннем, а што такое 100% платы за паслугі ва ўмовах дзяржаўнай манаполіі на іх? И, например, в Швеции уже сейчас киловатт-час стоит дешевле, чем у нас. А все потому, что у них сети, по которым идет транзит электричества, находятся в коммунальной собственности, а производители могут быть разные. На думку эксперта, уладам у Беларусі трэба кардынальна мяняць палітыку ў сферы ЖКГ, уключаючы яе ў вольны рынок. Але пакуль урад абмяжоўваецца павышэннем тарыфаў для людзей, якія не маюць працы ў Беларусі. Вітаў Ціўчык, Белсат. Кожны трэці беларус не можа сабе дазволіць мінімальнага набору тавараў і паслуг, падлічыў Нацыянальны статыстычны камітэт. Гэта значыць, што траціна беларусаў малазабяспечаныя. Дзе зарабляюць найменш, распавядзе Юлія Лабанова.
Амаль 2 мільёны 700 чалавек. Столькі беларусаў не маюць сродкаў на папаўненне гэтак званага спажывецкага кошыку, набору неабходных харчоў, тавараў, паслугаў і плацяжоў, падлічыў Белстат. Гаворка пра грамадзянаў, прыбытак якіх летась у сям'і з 4 чалавек не превышаў 344 рублі на аднаго. Ці маюць гэтую суму беларусы цяпер? Нет, не получается. Я медсестра, и заработная плата 550 рублей, и плюс сын. Поэтому откуда? Если экономить, то да. А если нет, то нет. Кто на что учился, у нас получается больше. У нас получается 340, но прожить... Если только себе вообще во всем отказывать, только ходить в магазин, но забыть вообще про все. Про одежду и про все остальное. Сітуацыя ж у рэгіёнах выглядае яшчэ горш. Паводле афіцыйнай статыстыкі, сёлета ў жніўні беларусы змаглі набыць менш тавараў, чым летась у кожным 6-м раёне краіны. Што, праўда, аналітык даследчыцкага цэнтру «Бераг» сітуацыю крытычнай не называе. Во-первых, это произошло только в 22 из более 100 наших регионов. Во-вторых, это снижение не было каким-то чрезвычайно большим. Все это укладывается в 1-2%. Некалькі дзясяткаў гэтак званых дэпрэсіўных раёнаў, дзе мінімальны набор тавараў у межах спажывецкага бюджэту людзям не па кішэні, у першым квартале сёлета фіксавала таксама Федэрацыя прафсаюзаў. У спісе лідаруюць Віцебшчына і Магілёўшчына, нягледзячы на адміністратыўнае падвышэнне сёлета мінімальнага спажывецкага бюджэту. Следует просто ориентироваться на экономический рост и смотреть за тем, чтобы этот рост в равной степени относился ко всем слоям населения, чтобы доходы росли не только у богатых, но и у бедных. Гэтак паводле падлікаў Белстату, у траўні амаль 2,5% беларусаў мелі налічаны заробак менш за 300 рублёў, пры мінімальна гарантаваным дзяржавою 330 рублёў. Юлія Лабанова, Белсат. Працягваем выданне «Аб'ектыву» з іншымі тэмамі. Александр Лукашенко прыляцеў у Ерэван дзеля ўдзелу ў паседжанні Найвышэйшага савету Еўразійскага эканамічнага саюзу, які адбудзецца заўтра. А сёння кіраўнік Беларусі падчас сустрэчы з прэм'ерам Арменіі Ніколам Пашынянам закрануў, як сам кажа, недыпламатычную тэму. Так склалася, што вы ў мяне вельмі добры сябар, і прэзідэнт Азербайджану яшчэ з даўніх часоў добры сябар. Ну і што мне сёння рабіць? Я вельмі добра стаўлюся і да Арменіі, і да Азербайджану. Мы гатовыя працаваць у інтарэсах Арменіі. Беларусь з Арменіяй уваходзіць у арганізацыю дамовы калектыўнай бяспекі АДКБ, то бок яны вайсковыя хаўруснікі. Аднак гэта не замінае афіцыйнаму Менску прадаваць зброю, у тым ліку сістэмы залпавага агню «Паланез» Азербайджану. Іх адносіны з Арменіяй складана назваць добрасуседскімі. Дзве сярэднеазіяцкія краіны перабываюць у стане фактычнай вайны вакол Нагорна-Карабахскай рэспублікі. Гэта непрызнаная дзяржава на мяжы Арменіі да Азербайджану. Баку лічыць рэгіён сваёй тэрыторыяй. Ерэван у сваю чаргу падтрымлівае яго незалежнасць. Выбарчая кампанія са скандаламі. Апазіцыя крытыкуе дзейную ўладу, але не мае згоды і ў сваіх шэрагах. Гэтак аб'яднанай грамадзянскай партыі не ўдалося залагодзіць канфлікту. І дэпутатка Палаты прадстаўнікоў Ганна Канапацкая спыніла сваё сяброўства ў АГП. Хто больш страціў, Канапацкая ці партыя? І чаму, калі апазіцыянеру здавалася б адная мэта, яны раз'ядноўваюцца, а не аб'ядноўваюцца дзеля яе дасягнення? Высвятляў Зміцер Міцкевіч. Выбарчая кампанія ў Палату прадстаўнікоў набірае абароты. Актыўна ідзе збор подпісаў, а некаторыя ўжо могуць пахваліцца і выкананнем гэтай задачай. Адна з адметнасцяў сёлетняй кампаніі – стракатасць апазіцыйнага бамонду ад традыцыйных удзельнікаў выбараў да тых, хто раней актыўна заклікаў да байкоту. Хада працэсу дакладна зрабілася цікавей. А вось ці паўплывае гэта на вынік? Электаральная кампанія ў шэрагах аб'яднанай грамадзянскай партыі распачалася са скандалу. Партыйны з'езд адмовіўся вылучаць сваім кандыдатам Ганну Канапацкую. У адказ на гэта дзейная дэпутатка прыпыніла сваё сяброўства ў структуры. Но я не думаю, что на данном этапе это рассматривается как какая-то потеря, потому что достаточно долго Анна Конопадская никак не коммуницировала с Объединенной гражданской партией. Поэтому мало что меняется. И как раз я думаю, что по этой причине и съезд отказал ей в выдвижении. В ситуации с Анной Конопадской у нас тоже были, как теперь выясняется, завышенные надежды. Да? Власть не ошиблась ни в чем.
Каб не паўтараць памылак, кожны кандыдат, якога будзе выстаўляць АГП, мусіць падпісаць адмысловую дамову, паводле якой абавязуецца трымацца лініі партыі. Напрыклад, перадаць у пракуратуру ўсю інфармацыю аб парушэннях падчас выбараў, нават у выпадку электаральнага трыумфу, ды прасоўваць законапраекты, распрацаваныя АГП. Дарэчы, гэта звычайная практыка ў еўрапейскіх краінах. Мы должны поблагодарить в этом в том числе и, наверное, Ермошину, которая долгие годы добивалась того, чтобы люди потеряли надежду на то, что все-таки выборы существуют честно. Я сейчас коммуницирую с избирателями постоянно, ежедневно, и я вижу, что у них нет веры в выборы. Паводле выканальніка абавязкаў старшыні АГП Мікалая Козлова, такая сітуацыя характэрная і для самых партыйцаў. Таму не дзіва, што на фоне такой паніжанай палітычнай цікавасці грамадства ніводная апазіцыйная структура не выставіла кандыдатаў на ўсіх 110 выбарчых акругах. Люди не ведаюць просто ні лідараў, ні партыі і так далей, то бок яны не прысутнічаюць у грамадскім уяўленні. Але з іншай ёсць яшчэ іншы бок, там дзе там партыі таксама не здатныя, гэта мабілізацыя і гатоўнасць да канкрэтных дзеянняў. Больш веры ці прынамсі энтузіязму у некаторых грамадскіх актывістаў, якія раней у палітычнай актыўнасці заўважаныя не былі. Гэтак свае кандыдатуры прасоўваюць прадстаўнікі руху Маці 328 и противники будаўніцтва аккумуляторного завода у Берасти. Поэтому я и баллотируюсь. У меня есть возможность говорить об этом в открытую. Каждому человеку, кто подойдет, я всем расскажу, что такое 328, что творится беспредел и в следующем комитете, и в судебной нашей системе, чтобы об этом всем рассказывать. Цяпер жа адна з галоўных задач уладаў не дапусціць палітызацыі грамадскай незадаволенасці. Адпаведна, шансы ў актывістаў трапіць у палату прадстаўнікоў амаль адсутнічаюць, лічыць дырэктар Цэнтру еўрапейскай трансфармацыі Андрэй Ягораў. Калі пусцяць у парламент людзей, то яны пусцяць непраблемных, неактыўных, некрэатыўных, залежных, а тут людзі просто працуюць на падвышэнне градусу грамадскай увагі да пэўнай праблемы, скарыстоўваючы просто гэтыя механізмы. У гэтым і ёсць галоўная інтрыга выбараў. Колькі ж гэтым разам пусцяць непраўладных кандыдатаў у палату прадстаўнікоў. Зміцер Міцкевіч, Белсат. Крыху больш за месяц засталося да выбараў дэпутатаў у палату прадстаўнікоў. Апошняя сесія цяперашняга парламенту мае разгледзець яшчэ 65 законапраектаў. 49 з іх рыхтуюцца да чытання, то бок могуць паспець прайсці да змены дэпутатаў. Усяго за поўныя 6 сесіяў працы парламенту разгледзелі 377 законапраектаў. Пераважную большасць з іх на разгляданне ўносіў Савет міністраў. Ад Александра Лукашэнкі паступіла 30 законапраектаў, а самыя дэпутаты вылучылі на разгляджанне ўсяго 13. Найбольш гучных законапраектаў аб падтэрміноўцы ў войска, памякчэнні ў наркатычным 328 артыкуле і ўвядзенне платы за правядзенне мітынгаў. 1,5 мільярда рублёў страту будзе мець наша краіна на лета праз падатковы манеўр Расіі. Да такіх высноваў прыйшлі ўлады Беларусі, рыхтуючы бюджэт на наступны год. Піша інфармацыйная кампанія «Белапан». Але стратамі гэтую суму можна назваць толькі ўмоўна, мяркуе палітолог Валерія Костюгова. Беларусь считает, что она терпит потери, и так их и называет потерями, хотя, по сути дела, это просто запланированные, нет, предполагаемые доходы. Предполагаемые доходы от сотрудничества, особого сотрудничества с Россией в сфере поставок и переработки нефти. Падатковы манеўр Расіі прадугледжвае паэтапнае ануляванне экспартнага мыта на нафту пры адначасовым павышэнні падатку на здабычу карысных выкапняў. Як вынік, Беларусь да 2024 года будзе купляць сыравіну па сусветных коштах. Менск настойвае на кампенсацыі стратаў за падатковы манеўр і на зніжэнні коштаў на газ да ўнутраных расійскіх. Масква наўзамен прапануе паглыбіць інтэграцыю паміж краінамі. Сюрпрыз для сацыёлагаў і грамадзянаў Аўстрыі. На парламенцкіх выбарах перамагла кансерватыўная аўстрыйская народная партыя. Яна набрала больш за 38%. Яе лідар, малады канцлер Себастьян Курц, у вельмі добрых стасункаў з Александром Лукашэнкам. А сама краіна – буйны інвестар у Беларусі. Ці зменіцца цяпер сітуацыя для двухбаковых дачыненняў? Распавядзе Ярослаў Сцешак.
Нестандартная ситуация для еўрапейскай палітыкі і наўрад ці магчымая для сённяшняй Беларусі. Кіраўнік дзяржавы сам сыходзіць у адстаўку пасля карупцыйнага скандалу, прызначае пазачарговыя выбары ў парламент і перамагае. Себастьян Курц, чыя аўстрыйская народная партыя набрала найбольш галасоў, але без абсалютнай большасці, цяпер шукае кааліцыі з іншымі партыямі. Вельмі добры вынік для аўстрыйскай народнай партыі Себастьяна Курца. Паглядзім, ці сапраўды зялёныя хочуць праводзіць зялёную палітыку, ці яны проста адсталыя камуністы і працуюць супраць Курца. Курц найлепшы, а ўсе астатнія дурні, прабачце. Гэта быў сюрпрыз, што аўстрыйская партыя свабоды столькі страціць, а ўсё праз гэтыя скандалы. Скандал датычыў партнёра Курца з правапапулісцкай аўстрыйскай партыі свабоды Гайнца Крыстыяна Штрахе. Схаваная камера запісала, як Штрахе, на той момант віцэ-прэм'ер, падчас п'янкі ў гатэлі на Ібіцы дамаўляецца з пляменніцаю расійскага алігарха аб дзяржаўных кантрактах узамен за незаконнае фінансаванне партыі. Сваячка алігарха аказалася падстаўной асобаю, Штрахе страціў партыйнае кіраўніцтва, а Курц, не замяшаны ў справе, забраў у папулістаў частку галасоў. Аўстрыйская партыя свабоды ўжо абвесціла будучы партыйны кангрэс або сустрэчу лідараў партыі, каб разабраць справу Штрахе. Ясна адно, калі партыя свабоды хоча пачаць новае жыццё, яна мусіць закончыць гэтую справу якім-кольвек чынам. Гэтыя падзеі важныя і для нас, бо Аўстрыя – адзін з найбуйнейшых інвестараў у Беларусі, у тым ліку ў мабільнай сферы, у перапрацоўчай прамысловасці і ў банкаўскім сектары. Ёсць як непасрэдна аўстрыйскія прадпрыемствы, так і сумесныя з беларускімі, і аўстрыйскія інвестыцыі дапамагаюць мадэрнізаваць пэўныя беларускія прадпрыемствы, то бок ёсць эканамічныя інтарэсы і ў тым ліку ў двухбаковым гандлі. А ў палітычнай сферы ўвогуле ідылія. Себастьян Курц дапамагае Лукашэнку пазбавіцца рэпутацыі апошняга дыктатара Еўропы. Ён адзін з лідараў еўразвязу, хто прыехаў з візітам непасрэдна да Лукашэнкі і больш за тое запрасіў кіраўніка Беларусі у госці ў Вену. На сёння Аўстрыя працуе адвакатам для рэжыму Лукашэнкі ў еўразвязе, кажа аналітык Кацярына Шмаціна. Гэта краіна еўразвяза, якая не выказвае жорсткай крытыкі па пэўных палітычных пытаннях, якая падкрэслівае, што Беларусь можа заставацца у блізкіх стасунках і з Расіяй, і з еўразвязам. Як мяркуе эксперт, для аўстрыйскай народнай партыі, як і для большасці ў Аўстрыі, пытанні правоў чалавека ў Беларусі адышлі на другі план пасля эканамічных. Ярослаў Сцешык, Белсат. 70 гадоў з дня ўтварэння Кітайскай Народнай Рэспублікі. Галоўнае свята краіны будуць адзначаць 5 дзён. Гэтак званы «Залаты тыдзень». Як гуляе камуністычная Паднябесная і яе наменклатура, прапановую паглядзець у сюжэце без каментара. Я ж на гэтым развітваюся. Прыемных вам вечара і беражыце сябе.